Вітаю усіх! Сёння мы з вами нырнем у одну з самых цёплых, самых смешных і, шчыра кажучы, самых смачных гісторый ва ўсёй беларускай літаратуры. Так, мы разберем знакаміты ўрывак «Дзядзька-кухар» з паэмай Якуба Коласа «Новая зямля». І паспрабуем зразумець, чаму ж гэты твор так любяць і праз 100 гадоў. І давайте пачнём адразу з пытання на засыпку. Задумваліся калі-небудзь, чаму Якуба Коласа называюць менавіта дзядзькам? Ну, не бацькам, не дзедам, а дзядзькам. Гэта ж не проста слова. У ім, ведаеце, столькі народнай любові, столькі цеплыні. Ён быў для ўсіх не проста паэтам з партрэта, а такім сваім, мудрым, родным чалавекам. Ну што, давайте разам зазірнем за старанкі падручнікаў і пабачым, якім ён быў насамрэч. Так, першы наш прыпынак – сам Якуб Колас. Чалавек-легенда. Але што ж хаваецца за гэтым такім знаёмым кожнаму імем? Пачнём з асноў, але асноў вельмі цікавых. Сапраўднае імя – Константин Михайлович Мицкевич. А псеўданім Якуб Колас – гэта ж цэлая філасофія. Гэта не проста прыгожа звучыць. Колас – гэта сімвал жыцця, сімвал хлеба, непарыўнай сувязі з роднай зямлёй і простым чалавекам. Усё самае галоўнае ў адном слове. А цяпер некалькі фактаў, якія проста зрываюць шаблоны. Уявіце сабе, класік беларускай літаратуры быў сапраўдным асілкам і любіў памерацца сілай, падужацца, а яшчэ пасля вайны ён часта частаваў дзетак цукеркамі, калі тыя расказвалі яму яго ж вершы. Цікава, што ён катэгарычна не любіў пісаць алоўкам, лічыў, што напісанае алоўкам гэта несур'ёзна. І, мабуть, самае важнае, ён быў настаўнікам, які так моцна верыў у сілу адукацыі народнай мове, што нават адсадзіў за гэта ў турме. Другі раздзел. Новая зямля. І вось, менавіта там, за кратамі, ён і пачаў працу над галоўным творам свайго жыцця. Ведаеце, гэта не проста кніга, гэта цэлы сусвет, у якім, як у люстэрку, адбілася душа беларускага народа. І калі кажуць энцыклапедія, гэта не перабольшанне. Колас з такой любов'ю, з такой увагай да драбязей апісаў літаральна ўсё, і цяжкую працу, і вясёлыя святы, і адносіны ў сям'і, і самыя патаемныя мары простага чалавека. Чытаеш, і нібы сам там жывеш. Вы толькі ўдумаецеся ў гэтыя даты. Праца над паэмай ішла больш за 10 гадоў. Пачалася ў турме ў 1911, а скончылася толькі ў 1923. Гэта быў твор усяго яго жыцця, у які ён уклаў усё, свае самыя цёплыя дзіцячыя ўспаміны і бязмежную любоў да родных мясцін. А вось гэтая лічба, яна проста неверагодная. 37. Як думаеце, што гэта? А гэта, сябры, колькасць розных традыцыйных беларускіх страў, якія згадваюцца ў паэме. 37. Гэта ж паказвае, як глыбака аўтар вебаў і як моцна шанаваў народную культуру. Але ведайце, пры ўсім сваім маштабе «Новая зямля» – гэта перш за ўсё гісторыя пра дзяцінства. Пра тую самую чароўную пару, калі свет здаецца велязерным і поўным цудаў, а кожны дзень – гэта новая прыгода. І галоўным правадніком у гэты свет цудаў быў адзін чалавек – любімы дзядзька. Трэці раздзел. Ну што ж, барабанная дробь? Давайте знаёміцца з галоўнай зоркай нашай сённяшняй размовы. Гэта дзядзька Антось, герой таго самага ўрыўка. І скажу шчыра, гэта, мабуць, самы абаяльны персанаж ва ўсёй нашай літаратуры. Для дзяцей ён быў не проста, дзядзькам. Ён быў усім. І лепшым сябрам, і чараўніком, які ўмеў зрабіць з галінкі дудку, і галоўным выдумшчыкам на ўсе прыгоды. Ён быў іх сусветам. І вось гэтыя радкі, яны, па-мойму, тлумачаць усё. Антось ніколі не глядзеў на малых зверху ўніз. Ён гаварыў з імі, спрачаўся, раіўся, як з роўнымі. Уявіце, якая глыбокая павага. Менавіта яна і стварала гэтую неверагодную атмасферу даверу і любові. І вось аднойчы у галаву нашага Антося прыходзіць проста геніяльная, як яму здавалася, ідэя. Згатаваць нешта такое асаблівае. Паказаць усім, што такое сапраўдная мужская кухня. А менавіта клёцкі на бярозавым соку. Не абыяк, а па-мужску. І пачынаецца сапраўдная спецаперацыя пад кодавай назвай «Клёцкі». Дзеці, вядома, не могуць адарваць вачэй.
Кожны крок — гэта цэлае шоу. Тут і ўрачысты паход у лес па сок, і сакральнае распальванне агню, ну проста кулінарная магія, не інакш. І вось яна, кульмінацыя. Гэтая легендарная фраза, поўная упэўненасці і прадчування смакаты. Эх, наямося! Адчувайце гэты настрой. Дзеці ўжо слінкі глытаюць, усе чакаюць кулінарнага цуду. Напружэнне расце. І што ў выніку? А ў выніку поўнае абсалютнае фіяска. Клёцкі, мякка кажучы, не атрымаліся. Яны былі проста неядомыя. Нават сам дзядзька, паспрабаваўшы свой шэдэвр, з агідай плюнуў. Але вось тут і адбываецца самае галоўнае. Замест таго, каб злавацца, крычаць ці саромецца, Антос бачыць, як дзеці проста заліваюцца ад смеху і пачынае смяяцца разам з імі. І ў адном імгненні кулінарны правал ператвараецца ў самы яскравы і вясёлы ўспамін дзяцінства. 4 раздзел. Сакрэт стравы. Но відавочна, што ўся гэтая гісторыя не проста пра няўдалыя клёцкі. Дык у чым жа сапраўдны сакрэт гэтай стравы? Давайце разбірацца. Насамрэч, за гэтай простай гісторыяй хаваецца ўсё самае важнае. Гэта аповед пра тое, што шчасце яно ў дробязах. Пра неверагодную цеплыню, якая бывае толькі ў сям'і. Пра любоў да кожнай травінкі роднай зямлі. І, вядома, пра велізарную сілу дабрыні, гумару і павагі адзін да аднаго. І ключавое слово тут — гумар. Не злы, а такі, ведаеце, цёплы, з лёгкай самаіроніяй. Уменне пасмяяцца не з кагосьці, а перш за ўсё з самога сябе. Ператварыць неўдачу ў жарт. Сам Колас лічыў, што гэта адна з найлепшых рыс беларусаў. І дзядзька Антось ну проста жывое ўвасабленне гэтага. І вось мы падходзім да самай сутнасці. Галоўная думка вельмі простая, але такая глыбокая. Сапраўдная радасць не ў талерцы ідэальных клёцак. Яна ў тым, как быць разам. Разам збіраць сок, разам распальваць агонь і, самае важнае, разам смяяцца, нават калі нічога не атрымалася. Сам працэс і эмоцыі аказаліся значна важнейшымі за вынік. Ну і напрыканцы, давайце падумаем, чаму гэтая гісторыя, якой ужо столькі гадоў, такая важная для нас сёння? Якая ў ёй сіла? Ведаеце, ёсць такая класная сучасная метафора. Чытаць Коласа — гэта не проста вывучаць класіку са школьнай праграмы. Гэта нібы падключыцца да стабільнага вай-фаю нашай роднай культуры, нашых каранеў. Падключыўся і адразу адчуў гэтую связь, зраліўся любоўю да сваёй зямлі і лепш зразумеў, хто мы ёсць. І напрыканцы хочацца пакінуць такой думкай. Гісторыя пра дзядзьку Антося нагадвае нам пра невераходную сілу простых рэчаў. Варта проста задумацца, а што ў нашым жыцці з'яўляецца такім вось бярозавым сокам? Што дорыць нам пачуццё шчасця і еднасці з тымі, хто побач? Мабуть, у гэтым і ёсць той самы сапраўдны смак жыцця.